Вітаначкі, ад электра на сувязі. Трапілі мы ў мінулую пятніцу на адно мерапрыемства, якое арганізаваў Кабель Плюс пры падтрымцы ІЕК Беларусь. Так, і як вы правильно зразумелі, гэта было кшталту нефармальнай сустрэчы адных знакамітых у вузкіх колах людзей. Назовем яе сустрэча электрамантажнікаў. Адбывалася яна, як вы бачыце, у вельмі лёгкім фармаце. Мы пагутарылі з прадстаўнікамі кампаніі, выказалі свае парады і пажаданні, выслухалі адзін аднаго і паспрабавалі пабудаваць больш-менш станоўчыя планы на супрацоўніцтва ў будучыню. Ну а потым Александр Чуклінаў зладзіў даволі цікавы конкурс. Ён прапанаваў прысутным адгадаць, колькі важаць аўтаматы папулярных брэндаў. Не абышлося і без дэманстрацыі ўнутранага свету электратэхнічнага вырабу, які, як апынулася, ва ўсіх аднолькавы, але прынцыпова розны. Таксама раскавыралі і прылады ахоўнага адключэння. Гэта падзея магла цягнуцца бясконца, але дзякуй Богу, Павел Хуткі Вольт перапыніў гэта уручэннем падарункаў калегам. Не засталіся ў баку і прадстаўнікі кампаніі ІЕК у Беларусі. Яны прэзентавалі кожнаму тэчку са сваім дыэлектрычным інструментам, каб кожны быў задаволены. Бо толькі задаволены электрамантажнік робіць сваю працу прафесійна. Прафесійна чырвоным кабелем. Ці чырвоным тортам, нешта я заблытаўся. Ну, карацей кажучы, монтажнік павінен быць задаволены. Задаволены і крышачку медыйны. Ну а мы, узяўшы з сабой падарункі і кавалачкі ласунку, рушым да хаты. Перадаем прывітанне ўсім нашым калегам і віншуем усіх з надыходзячымі святамі і кажам да сустрэчы ў наступным годзе. І, дарэчы, майму маленькаму супрацоўніку таксама перадалі невялічкі сюрпрыз.